Ці доўга нам давядзецца выціскаць сябе Лукашенку? Ну, в Библии написано, что 40 год. А общество вообще было до этих событий? Вельми шмат людей, пацанчиков с района, скажем так, уже могут тебе расповесці про то, что это за сцяг и чему он для их важен. И чей Крым? И Новой Беларуси. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Цинником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Сённяшні наш госць, чалавек, які ўжо быў госцем нашай праграмы, але перагледзеўшы тое, што ён нам тады казаў, мы вырашылі, што час змяніўся. Чалавек хорошы, і я думаю, што ён павінен нешта ўжо больш уцямнае пра нацыянальную ідэю сказаць. Таму, калі ласка, сустракайце сузаснавальнік дабрачыннага фонда ўзаемадапамогі BuySol Андрей Стрыжак. Добрый дзень, Андрей. Вітаю, Зміцер. Дзякуй за тое, што назваў маё папярэдняе інтэрв'ю не надта ўцямным, але паспрабуем зараз таксама пагутарыць пра нацыянальную ідэю. Калі ты не згодны з маёй такой характарыстыкай, ну, будем лічыць, што я тебе правакаваў, але возьмем хаця б загаловак, пад якім тады пайшла наша тая гутарка. Загаловак гучаў так: і нацыянальная ідэя ад Андрэя Стрыжака тады гучала так: за шведшчыну з чаркай і шкваркай. І вот зараз, гледзячы на беларусаў, на Беларусь, на беларускае грамадства, вот твоя ідэя застаецца няўжо той же самай? Там шведшчыну, ладно, там мы пакінем, а чарка і шкварка? Ну, бачыш, Шчучыншчына, яна зараз толькі з'явілася, але правобраз уже быў тады прагавораны. Але наконт чаркі і шкваркі, канешне, сітуацыя мяняецца, і мы рабілі тады з табой высновы з тых пунктаў і з тых пазіцый, у якіх было грамадства тады. Сёння грамадства даволі моцна змянілася, асабліва яе такі авангард, нацыянальна свядомая частка і грамадская актыўная частка. Ясна, што піраміда Маслоу у нас падрасла вельмі моцна, і шмат тых людзей, якія раней думалі толькі пра свой дабрабыт, яны зараз ужо думаюць троху пра іншыя рэчы, якія раней нават не былі на павесткі дня шмат у каго. Але вот калі загаварылі пра змены ў беларускім грамадстве, наколькі, вот якімі яны табе бачацца? Ну, я бачу як мінімум тое, што для людзей стала вельмі актуальным і важным такое паняцце разумення як свабоды, як правы. Бо вельмі шмат людзей зараз дамагаюцца таго, каб яны рэалізаваліся як след, каб это не было з пераследам. Ну, можна выйсці на вуліцу, канешне, нешта там прамовіць, нават з нейкім плакатам прайсціся, але гэта мае наступствы пэўныя. Так што з аднаго боку, нібыта ты можаш рэалізаваць права, але за гэтае права цябе пакараюць. І вось зараз імкненне людзей на тое, каб гэтае права можна было выкарыстоўваць без нейкіх там наступстваў. Людзі хочуць свабодных выбараў, людзі хочуць, каб спыніўся гвалт. Людзі хочуць, каб яны мелі магчымасць абсалютна спакойна хадзіць па сваіх вуліцах. І гэта такія вось вельмі важныя штукі, якія раней проста нават у галаву шмат каму не прыходзілі. Як гэта можна выйсці за хлебам ці за кефірам у краму, а потым прысесці на 15 сутак. Ну, гэта ж абсалютна нерэальна нейкая гісторыя. І што важна, што гэтыя каштоўнасці і гэтыя вартасці, яны з'явіліся для тых людзей, якія раней, у прынцыпе, нават не задумваліся пра палітыку. Усе мы бачылі гэты знакаміты здымак, там, дзе дзядзьку з пакетам з крамы просто цягнуць тыя незразумела апранутыя людзі у вайсковай форме. Вось, ну і ён рэальна выйшаў просто ў краму, а ім трэба план рабіць, вось яны як бы яго і захапілі. Так што, у прынцыпе, гэта не толькі пра тых людзей, якія свядома выходзяць на вуліцы з сцягамі, з сімволікай, але яшчэ і пра тых, якія проста жывуць у нашых гарадах. Кожная нядзеля зараз стала такім каменданцкім днём, у які ты просто можаш выйсці з хаты і не вярнуцца, і гэта вельмі, канешне, вялікая праблема для ўсіх беларусаў зараз. Вот ты сказал, что громадство, ну, общество изменилось. У меня такой вопрос. А общество вообще было до этих событий? Потому что... Ну, конечно, грамадства было, бо мы маем пэўныя грамадскія стасункі паміж сабой, ёсць пэўная вертыкаль улады, людзі гэтую ўладу больш-менш прызнавалі. Як бы сістэма працавала, але гэтыя грамадскія адносіны, яны все разбурыліся пасля жнівеньскіх падзей,
і зараз сістэма нестабільная абсалютна. І выбудоўваюцца новыя лініі грамадскіх дачыненняў, новыя лініі грамадства беларускага. Бо тое, што было раней, гэта было такое постсавецкае, дастаткова інертнае, кансерватыўнае грамадства. Зараз мы бачым, што тая частка пасіянарыяў, якія власна выходзяць на вуліцы, якія дамагаюцца гэтых правоў, яны вельмі моцна ўздзейнічаюць на ўсё грамадства і мяняюць яго. І гэтыя новыя лініі, якія зараз прамалёўваюцца, яны ўсё больш выразныя, і ўжо, в прынцыпе, можна паглядзець, як можа выглядаць гэтае грамадства пасля таго, як сістэма прыйдзе ў больш стабільны стан. То есть раньше общество было, так, оно существовало вокруг, условно говоря, Лукашенко и его вертикали власти, а сейчас оно перестраивается. Ну, глядзі, была даволі моцная праслойка людзей, якія не вакол Лукашэнкі групаваліся, якія ўвесь час усё роўна спрабавалі рабіць культуру, спрабаваць журналістыку, спрабаваць, не ведаю, ўсё што заўгодна, толькі яно не было ў мэйнстріме нашай беларускай улады. Бо ёсць яшчэ праслойка людзей, якія проста робяць грошы, якія робяць бізнес, і ім, в прынцыпе, добра і пры Лукашэнку, і без Лукашэнку, калі будзе больш-менш стабільна і спакойна, бо бізнес вельмі любіць, каб было спакойна, каб грошы маглі себе пачуваць у бяспецы. Вось. І калі казаць, ці ўсё грамадства групавалася вакол Лукашэнкі да таго, што адбылося ў жніўні, гэта таксама не надта праўда, але ж збольшага гэтае грамадства ўсё-таки было выбудаванае па яго законах і працавала па тых правілах, якія былі ўсталяваны ўладай. За выключэннем вось гэтых двух катэгорый, пра якія напісаў, пра якія я сказаў. Тым больш, што бізнес усё роўна таксама працаваў у той парадыгме, якая усталяваная ўладай. Так што, в прынцыпе, вось толькі пэўная частка грамадства, якая ніколі не падтрымлівала Лукашэнку, мела магчымасць працаваць у нейкай такой сваёй прасторы, якая не тычылася ўлады. Вось яна не ішла ў мэйнстріме ўлады і не надта была ў сістэме. А зараз уся сістэма не ў сістэме. По поводу Лукашенко, вот почему так произошло? Потому что он совершил какие-то ошибки? Ну, он сделал что-то неправильно? Моя асабістая думка і меркаванне, што ў 2017 годзе, калі пачалася ўся гэтая гісторыя з тунеядцамі, з дармаедамі, это была самая першая вельмі вялікая буйная памылка Лукашэнкі, бо ён тады падарваў сваю даверу свайго атамнага электарата, людзей не надта заможных, людзей, якія там ностальгуюць па Савецкаму Саюзу, і як бы для іх это было просто шокам, што як гэта, працы няма, ты яшчэ плаціць за нешта павінны. І таму вось у 2017 годзе гэта быў такі моцны эканамічны пратэст, і ўлада вымушаная была зрабіць нейкія палёгкі, пайсці на папятную, і гэта было хіба што не ўпершыню за ўсю 26-гадовую ягоную кар'еру прэзідэнцтва. І вось ад 17 года па 20 год было зроблена шэраг такіх памылак, якія, можа быць, не надта вялікія, можа быць, яны былі такія не моцна ўплываючыя на людзей, але гэта ўжо была такая сімптаматыка вельмі добрая і выразная. І тое, што адбылося з ковідам, гэта было хіба што такое апошняй кропляй у тым, што адбывалася ў беларускім грамадстве і з-за чаго пачаліся гэтыя пратэсты. Бо ў 2020 годзе, калі весь свет зачыніў межы, калі весь свет уводзіў карантыны, калі весь свет змагаўся з каранавіруснай эпідэміяй сродкамі дактароў, у нас змагаліся трактарамі, белымі козачкамі, дымам, копаццю, бані, гарэлкай, чым заўгодна, толькі не тым, чым патрэбна. І вось тое ўзрушэнне грамадства, якое было ўвесну, яно таксама дала вельмі моцны ўплыў. Бо я зараз бачу людзей, якія займаюцца грамадскім актывізмам, там вельмі шмат людзей, якія ўпершыню адчулі пачуццё пляча, адчулі пачуццё салідарнасці і ўзаемападтрымкі менавіта падчас тых валанцёрскіх дзеянняў, які ў іх былі падчас першай хвалі ковіда. Так што, у прынцыпе, вось гэта весь ланцужок, спачатку дармаеды, потым ковід, яны прывялі да таго, да чаго прывялі. Людзі захацелі нечага новага, таму што мінулая ўлада ўжо больш іх не мела на іх ужо такога ўплыву і паказвала сваё неадэкватнае стаўленне да праблем, якія актуальны для ўсяго грамадства. А вот эта солидарность, которая появилась, это солидарность, люди хотят демократии, люди хотят жить вот такой нормальной гражданской жизнью, как вот все соседи белорусы. На Шведщине. Да, как на Шведщине. Или они просто ищут себе нового Лукашенко? Ну, глядзіце, гісторыя такая, што ў людзей ёсць, я знову буду вяртацца до пирамиды Маслоу. То есть, извините, перебью, то есть они ищут Лукашенко до 2017 года. Лукашенко, который не совершает таких грубых ошибок, который вот так вот не хамит, умеет сдерживать себя на публике и вот так вот открыто не хамит людям во время интервью, во время там, эфиров.
Ну, Лукашенко, які не хаміць людзям, гэта ўвогуле не ведаю, ці быў такі Лукашенко калі-небудзь. Наколькі я памятаю, заўсёды тыкаў сваім міністрам і ўсё гэта як бы іх строіў. І, в прынцыпе, гэта людзям і падабалася збольшага, таму што вось зноў там гэтых чынуш, гэтых зарваўшыся чыноўнікаў паставіў на месца. Тут пытанне троху ў іншым. Калі глядзець на піраміду Маслоу, то ў кожнага чалавека на першым, на базавым узроўні ёсць такая асабістая бяспека, ну, якая тычыцца там ягонага жыцця, ягонага магчымасці існаваць ягонай. І ковідная гісторыя, і тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, гэта ў першую чаргу уціск на базавыя падставовыя патрэбы чалавека. Калі мы кажам пра ковід, то мы кажам пра здароўе і жыццё. Хвароба не пытае, хто ты там, намеснік райвыканкама альбо там простая прыбіральшчыца. І кожны можа трапіць пад гэтую хваробу і захварэць і нават памерці. Вось таму у людзей вельмі моцная патрэба была ў тым, каб іх абаранілі ад гэтага. Абараніць магла там сістэма аховы здароўя і адэкватная інфармацыйная палітыка, якая датычыцца ковіда, там тлумачэнне, што рабіць, што не рабіць. Людзі пабачылі, што ўлада на гэта не здольная, і як бы гэта вельмі моцны званочак такі. Другі момант гэта тое, што зараз адбываецца ў Мінску і ў іншых гарадах Беларусі, гэта пытанне фізічнай бяспекі людзей, якія выходзяць на вуліцу па сваіх патрэбах. І як бы тая ж самая гісторыя, людзі не пачуваюць сябе ў бяспецы. Калі чалавек не пачувае сябе ў бяспецы, ён не можа далей развівацца і ісці далей па гэтай пірамідзе Маслоу. І ўлада робіць усё для таго, каб гэтая нестабільнасць захоўвалася. Таму людзі зацікаўлены ў тым, каб яна змянілася. Калі адказваць на пытанне, ці шукаеце на Лукашэнку да 2017 года, магчыма, частка гэтых людзей, якія зараз выходзяць, якія зараз хочуць дамагчыся нейкай стабільнасці, яны былі бы, в прынцыпе, згодныя на той, каб быў нейкі Лукашенко, можа быць там пад чырвона-белым сцягам, штосьці такое, але тая частка грамадства, якая актыўная, якая разумее, як будуюцца працэсы ў нармальным грамадстве, яна мае зараз магчымасць дастаткова моцную зрабіць тую канстытуцыйную рэформу, якая насамрэч патрэбна Беларусі. Гэта перавесці Беларусь у парламенцкую альбо парламенцка-прэзідэнцкую рэспубліку, у якой не будзе магчыма захопу ўлады і узурпацыі ўлады адной асобай ці адной нейкай групай. Беларусь краіна, якая патрабуе сістэмы, у якой будзе развітая сістэма стрымак і супрацьвагаў. Бо без гэтага мы знову скацімся да новага Лукашэнка, калі новыя нават свабодныя выбары пройдуць па той канстытуцыі, якая зараз ёсць, той чалавек, які стане прэзідэнтам, не мае ніякіх стопараў, ніякіх абмежаванняў, каб не стаць другім Лукашэнкам. А вот люди из администрации президента Беларуси говорили, что сравнивали свое поведение, ну и свою стратегию борьбы с ковидом с тем, что как раз происходит в Швеции, на шведщине. И, в общем-то, получается, если бы белорусы вот здесь в самом деле была шведщина с чаркой и шкваркой, то, скорее всего, меры против ковида были примерно те же самые. Вот это не смущает? Ну, то есть, как бы ты сейчас говорил о том, что Лукашенко вот как бы поставил всех людей вот на грань жизни и смерти, но в Швеции примерно вот тоже как-то людей на эту грань ставят, нет? Ну, у шведаў было іншае разуменне, у шведаў іншы крыху падыход, яго нельга параўноўваць з беларускім. Там ніхто не кпіў з ковіда. Усе былі праінфармаваны пра небяспеку той сітуацыі, якую ён несе. Людзі, хоць і ўсё было адчынена, але ўсё роўна там прытрымліваліся гэтага масачнага рэжыма. Яны, в прынцыпе, спрабавалі зрабіць такі кіраваны локдаун. І калі глядзець на тыя вынікі, якія зараз ёсць у Швецыі па гэтым менавіта пытанні, то бачна, што іншыя краіны, якія падышлі па-іншаму, яны больш жыццяў збераглі. Не ведаю, ці спрацуе гэтая сістэма масавага імунітэта, бо імунітэт нетрывалы, на жаль. Я, як чалавек, які перахварэў ковідам у красавіку маю, дзесьці там, я зараз разумею, што я яшчэ ў большай зоне рызыкі знаходжуся, таму што калі я буду паўторна хварэць, калі ў меня зараз антицелы ўжо зніклі з крыві, то ковід будзе біць у тыя самыя месцы, якія ён паразіў мінулым разам. Так што, ў прынцыпе, калі ты робіш так, чтобы у тебе як мага больш людзей перахварэла, то ты, ў прынцыпе, робіш яшчэ большую групу рызыкі, якая пад наступную хвалю трапляе. Так што, ў прынцыпе, я, канешне, хоць і не інфекцыяніст, але троху разумею ў гэтых всіх штуках, бо вельмі шмат працаваў па тэме ковіда. Я бачу, што шведскі варыянт у гэтым выпадку не надта добра спрацаваў. Таму таким вось гратэскным чынам, можа быць, Беларусь да Швецыі наблізілася, але не самым лепшым чынам, не самым лепшым выпадку.
Андрей, я вярнуся таксама троху ў гісторыю нашай праграмы. Скажем, вельмі шмат наших суразмоўцаў звярталі увагу на важнасць, там, скажем, гісторыі, ведання культуры, там карані, падмуркі, вот все это такое, вот культура, традыцыі, все для того, каб нацыя пачувалася, ну, каб было ад чаго адштурхнуцца, калі ты вот ідзеш некуды наперад. Сённяшняе вот гэта сфармаванае, дафармаванае, ці там якое фармуецца грамадства. Наколькі для яго, на твою думку, важнае вось усе гэтыя аспекты, якія я зараз назваў, наколькі яно ўсё ж таки павяртаецца ці зварочваецца да гэтага? Ну, тут трэба глядзець на некалькі важных момантаў. Першы, гэта тое, што пратэсты праходзяць пад чырвона-белым сцягам і пагоняй, а не пад іншымі там нейкімі выдуманымі бусламі ці зубрамі ці чымсьці яшчэ. І гэта вельмі моцны такі сігнал таго, што людзі цікавяцца гэтай гісторыяй. Бо ну, калі ты выходзіш пад нейкім сцягам, то табе зразумела будзе цікава, што гэта за сцяг, чаму менавіта ён, які ў ім сэнс, якая ў яго гісторыя, хто такі Клаўдзій Душэўскі, напрыканцы канцоў. Вось. І гэтая цікаўнасць, яна зараз ёсць у значна большай часткі людзей, чым тых, што былі раней. Тыя людзі, якія добра ведаюць гісторыю сцяга і герба, яны, ў прынцыпе, заўсёды былі ў такім меншынстве ў нашай дзяржаве. Цяпер вельмі шмат людзей, пацанчыкаў з раёна, скажем так, уже могуць табе распавесці пра тое, што гэта за сцяг і чаму ён для іх важны. Это першы момант. Другі момант гэта тое, што зараз мы бачым стварэнне новай міфалогіі, новай Беларусі, бо адбываюцца драматычныя падзеі, адбываюцца сутыкненні, баі, стычкі, гібель дэманстрантаў, якія аўтаматычна трапляюць у такі новы пантэон герояў. І як гэта і было, напрыклад, ва ўкраіне на Майдане, у нас ёсць спіс людзей, якія патэнцыйна пры змене ўлады, імёнамі якіх будуць названыя вуліцы. І ёсць лакацыі пэўныя, якія зараз маюць зусім іншае значэнне. Напрыклад, плошча Пераменаў, гэта проста маленькая пляцоўка дзесьці ў дварах спальніка, выбудаванага ў нулевых ці там 90-х, ці ў 10-х гадах, і там трансфарматарная будка. Што можа быць прыкметнага ў трансфарматарнай будцы? Але цяпер, пасля таго ўсё, што таго там адбылося, гэта стала такім сакральным месцам для пэўнай часткі беларусаў, даволі вялікай часткі беларусаў. І вось, напрыклад, яшчэ ва ўруччы гэтая бетонная скульптура цмока трохгаловага. Гэта проста бетонная малая архітэктурная форма, якая не мела ніякай ні культурнай, ні мастацкай каштоўнасці, але цяпер гэта таксама сімвал супраціву. І вось на такой новай міфалогіі, якая павязаная з нацыянальнымі сімвалямі, з гісторыяй супраціву, з гісторыяй пабудовы нашай дзяржавы ў 20-19 стагоддзі, у нашай мінуўшчыне, яно пераплятаецца адзін з адным. Атрымліваецца, што мы зараз маем новых герояў, маем новыя лакацыі гераічныя, і Мінск нарэшце атрымлівае такі міфалагічны падмурак, якога ў яго не было, бо гэта былі проста шэрыя панелькі, спальныя раёны, ну, не лічачы цэнтра, напрыклад, там, які таксама быў вельмі моцна знішчаны падчас вайны. І гэтая новая міфалогія, яна, канешне, вельмі моцна будзе мець уплыў на будучыню. І я ўпэўнены, што і экскурсіі будуць вадзіць школьнікаў на гэтыя месцы, паказваць, расказваць, што адбывалася ў гэтых месцах у часы 20-21 года. Яшчэ адзін момант. Ну, даўно ўжо, не адзін год мы казалі пра тое, што беларускае грамадства падзеленае. Калі там казаць 10 гадоў таму, то падзел быў, ну мова, сімвалі, там нешта яшчэ звязанае з такой нацыяналістычнасцю ці нацыяй, гэтак далей. Пасля 2014 года сюды ў падзел дадалося яшчэ пытанне, чый Крым. Ну, прасцей кажучы, стаўленне да дзеянняў Расіі ва ўкраіне. Пасля жніўня 2020 года сюды ў гэты спіс нейкіх фактараў, якія падзяляюць грамадства, дадалося безліч яшчэ іншых новых. І ў мяне такое адчуванне, што вось гэты падзел у грамадстве ператварыўся ўвогуле ў бездань. Я правы ці не правы? Якое твоё ўражанне? Наколькі гэты падзел грамадства вялікі і наколькі ён небяспечны? Ёсць рызыка. Заўсёды ёсць рызыка, калі грамадства дзеліцца па пэўных пытаннях.
Ёсць адказнасць палітыкаў, якія вымушаны, нават калі яны не хочуць гэтага рабіць, казаць усё пра тое, каб у грамадстве было пэўнае адзінства, хаця б па пэўных нейкіх базавых прыкметах. У грамадстве дэмакратычным кожны чалавек мае права выказаць сваё меркаванне, кожны чалавек мае права выйсці з нейкім плакатам альбо з нейкай прамовай і негвалтоўным чынам гэтую сваю думку давесці. А на выбарах, напрыклад, выставіць сваю палітычную партыю, якая альбо атрымае пэўныя галасы, альбо не атрымае. І гэта дэмакратычны цывілізаваны падход. На жаль, мы зараз знаходзімся ў такой сітуацыі, калі ўсё змяняецца. Гэта такая кропка біфуркацыі для краіны, якая можа прывесці да ўсталявання новай сістэмы, у якой будзе ось гэтая сістэма стрымак і супрацьвагаў, дзе будзе павага да палітычнага апанента, дзе будзе магчымасць выказвання для ўсіх, а можа атрымацца так, што гэтая палярызацыя прывядзе да расколу грамадства, якое можа давесці альбо да ціхага, альбо да гарачага грамадскага канфлікта, грамадзянскага канфлікта внутры краіны. На шчасце, пакуль я бачу, што ёсць даволі добра аргументаваная, сфармаваная думка у прыхільнікаў пераменаў і ёсць збольшага штучна фабрыкаваная, гвалтоўна альбо прымусова насаджаемая думка староннікаў таго, каб ўсё было як было. Бо надта складана вяртацца да таго, што было, бо там ёсць, канешне, там пэўныя патэрны, там стабільнасць, бяспека, штосьці такое, але калі мы бачым, людзі ж таксама не дурныя, яны бачаць, хто робіць небяспеку. Нават калі па тэлеку паказваюць, што гэта там дэманстранты збіваюць міліцыянтаў, ну па факце ты проста выйдзі на вуліцу ў нядзелю і паглядзі. Ну, калі баішся на вуліцу выйсці, паглядзі ў акно, што адбываецца, хто за кім ганяецца, хто каго гвалтуе. Вось. І таму атрымліваецца, што я вельмі спадзяюся, што зараз мы бачым працэс павольнага распаду сістэмы, які прывядзе да таго, што ў пэўны час проста абараняць Лукашэнку і ягоную пазіцыю будзе няма каму, так як гэта было, калі разваліваўся Савецкі Саюз. Былі шматтысячныя дэманстрацыі людзей, якія хацелі пераменаў, і дзе тыя шматтысячныя дэманстрацыі за Савецкі Саюз. Так што мы зараз жывем у гістарычныя часы, і ў бліжэйшыя, я думаю, некалькі месяцаў гэта сітуацыя канчаткова павінна вырашыцца. Ці Беларусь пойдзе наперад да пераменаў, ці Беларусь застанецца ў гэтым постсавецкім анабіозе, і колькі год ён яшчэ працягнецца, немаведама сказаць. Сітуацыя вырашыцца. Месяц, два, паўгода, год, 2 гады, але яна вырашыцца. Тыя падзеі, якія зараз адбываюцца, наколькі моцна яны траўмуюць беларускае грамадства, ці спатрэбіцца яму нейкая, ну, скажем так, псіхалагічная дапамога пасля заканчэння тых падзей, і хто яе можа аказаць? Абсолютно слушнае пытанне. Траўму мы бачым ужо зараз, прычым траўмуюцца абсалютна ўсе, і тыя, хто гвалтуе, і тыя, каго гвалтуюць, і тыя, хто назіраюць за гэтым усім. Для мяне вось такім вельмі моцным сімптаматычным момантам быў гэты ролик, які недавно з'явіўся, там, дзе амапаўцы бегуць праз дзіцячую пляцоўку, і дзеці, альбо там, не ведаю, хто дарослыя, якія былі за імі здымаюць гэты працэс на камеру, і дзеці размаўляюць паміж сабой. Адзін кажа, што я там вельмі баюся, другі кажа, я зусім не баюся, і адзін і другі дзіцёнак ужо таксама траўмаваны. Яны жывуць і растуць у умовах, калі яны бачаць гэты гвалт, яны бачаць гэтую небяспеку, разумеюць, што іхныя бацькі таксама могуць быць падвергнутыя рэпрэсіям. Чыісьці бацькі прыходзяць да хаты кожны дзень пасля таго, як яны збівалі людзей. Гэта таксама ў сем'ях нараджае неразуменне, як далей з гэтым усім быць. Таму так, траўма гэта і ёсць, яна паглыбляецца, яна якраз такі ёсць адным з падмуркаў гэтага грамадзянскага канфлікта магчымага, пра які я кажу, бо траўма, яна павінна неяк рэалізавацца, неяк выходзіць. І часам бывае так, што чалавек траўмаваны, ён яшчэ больш траўмуе тых астатніх людзей, якія вакол яго. Наконт псіхалагічнай дапамогі, гэта вельмі цікавае пытанне пераадольвання посттраўматычнага сіндрома цэлай краіны. У прынцыпе, такі досвед ёсць. Ёсць, напрыклад, сітуацыя былой Югаславіі, якая распадалася, якой потым прыйшлося выбудоўваць пэўныя адносіны паміж сабой, гэтым розным краінам, якія ваявалі паміж сабой, Сербіяй, Харватыяй, напрыклад. Ясна, што гэта працэс вельмі непросты. Гэта працэс, які шмат дзе просто ніяк не рэалізаваўся, напрыклад, той самы Кіпр паўночны і Кіпр рэспубліка, то есть тая самая гісторыя, якая адбылася ў Грузіі, у Малдове,
якая зараз адбываецца ва ўкраіне, але там паўсюль амаль што ёсць пытанне этнічнае. Тут у нас пытання этнічнага няма, і вось гэты ўнутраны канфлікт, які ён ёсць, я все-таки спадзяюся, што мы яго пераадолеем, таму што самі беларусы яны больш схільныя да дыялогу, на мой погляд. І у нас ёсць усе шансы, каб выйсці з гэтай праблемы з меншымі пацерамі, чым гэта магло бы быць, але ясна, што вельмі шмат фактараў, якія працуюць не на карысць мірнага вырашэння пытання. У першую чаргу гэта пазіцыя беларускай улады, якая проста адмаўляецца ад самой канцэпцыі перамоваў з тымі, з кім рэальна трэба весці перамовы. Я зараз не пра Юрыя Воскресенскага, які пастаўлены ўладай як марыянетка, які там спрабуе стварыць нейкае падабенства дыялога. Я пра тых людзей, якія кожную нядзелю выходзяць на вуліцу і патрабуюць сабе больш воли. А что больше и глубже травмирует? 26 лет вот такой вот бесконечной власти Лукашенко и его, как вот ты сказал, ежедневное оскорбление чиновников по телевизору, либо вот 15 суток, ну и как бы вот этот страх, что тебя могут в воскресенье поймать. Даже если тебя не поймали, вот переживание этих неприятных негативных эмоций. Что глубже? Ну тут пытанне такое, что 26 год гэта прыцярпеўся. Хутчэй, гэта пра тое, што гэта павольнае ўцісканне правоў, гэта павольнае ўцісканне тваіх магчымасцяў і абсалютна адкрытыя дзверы. Таму, хто вельмі незгодны быў з гэтай гісторыяй, каму не падабалася і не было магчымасці жыць у беларускім грамадстве, якое вось такое заціснутае, прыгнечанае, то людзі проста з'язджалі, з'ехала вельмі шмат людзей. Яны зараз сфармавалі ту самую дыяспору, якая проста мае бесцэнны ўклад у той, што зараз адбываецца, якая падтрымлівае беларускіх пратэстоўцаў, якая лечыць іх параненых за мяжой, якая збірае грошы на арыштаваных, якая збірае грошы на звольненых людзей. І гэта вось адзін момант. Другі момант гэта тое, што наколькі травмуе гэтыя 3 месяцы безладдзя, 3 месяцы абсалютнага беспраўя, якім зараз жыве наша краіна. Я думаю, што і першы, і другі фактар яны траўмуючыя, але тая траўма, якая атрыманая грамадствам за апошнія 3 месяцы, яна значна большая, бо гэта імклівыя дзеянні, гэта дзеянні, якія могуць адбыцца з кожным з нас, а не толькі з тымі, хто там супраць Лукашэнкі. І гэтая траўма, яна больш глыбокая, бо в прынцыпе як бы і траўмуючыя фактары больш глыбокія. Адна справа, калі табе, напрыклад, не дазваляюць нейкія анекдоты распавядаць пра кагосьці, а іншая справа, калі тебе просто хапаюць і гвалтуюць у пастарунку. Так што тут іншага кшталту, рознага кшталту нанесены урон людзям адбываецца. Як ты лічыш, от, памятаеш, Святлана Алексеевич шмат пісала пра чырвонага чалавека і пра тое, як нам вот цяжка гэтага чырвонага чалавека з сябе выціснуць, нягледзячы на тое, што вот і чырвонай імперыі ўжо няма і гэтак далей. І вот такое адчуванне, што беларусы і вот да гэтага часу яшчэ чырвонага чалавека савецкага не пазбавіліся, а тут яшчэ 26 год панавання аднаго чалавека, 2 пакалення пры ім вырасла, і вось такое кажуць, што вот Лукашэнкі-то можа не будзе, а лукашызм ён ўсё адно сядзіць, вот як той чырвоны чалавек у беларусах. Як думаеш, ці сапраўды гэта так, першае, а па-другое, ці доўга нам давядзецца выціскаць сябе Лукашэнку? Ну, в Библии написано, что 40 год. Я спадзяюся, что все-таки с библейскими часами технологии изменились, и час бежит троху хутчэй. Я згодны со Святланой Алексеевич наконт того, что чырвоны чалавек, на жаль, зусім не выціскаўся за гэты 26 год. Большасць грамадства яна перебывала ў такой спячцы постсавецкай, спрабавала неяк жыць у новых умовах со старымі правіламі, скажем так. Тая меншасць актыўная, якая актыўна фармавала сваю пазіцыю адносна спрэчных пытанняў для чырвонага чалавека і абсалютна бесспрэчных пытанняў для чалавека еўрапейскага, чалавека заходняй цывілізацыі, яны вельмі моцна прасунуліся ўперад, яны з'яўляюцца такімі носьбітамі гэтых ідэй, якія могуць пры пэўных умовах, калі, напрыклад, будзе свабода і дэмакратыя, распаўсюджваць іх больш актыўна ў Беларусі і укараняць іх, і мяняць гэтае грамадства. Але я абсалютна з табой згодны, што сыход Лукашэнкі гэта толькі пачатак вялікага шляха, бо вельмі шмат таго, што ёсць зараз у грамадстве, яно мае такі вельмі моцны уплыў гэтай пазіцыі ягонай, пазіцыі, якая ён гэта называў там нейкая трэцяя пазіцыя, нейкае неўмешальніцтва, нейкае непрыяднанне да чагосьці.
але фактычна атрымліваецца так, што нам прыйдзецца гэта ўсё трансфармаваць у нейкую іншую мадэль, якая будзе адпавядаць і тым памкненняў людзей, якія хочуць, скажем так, прынцыпа «мая хата з краю», і тых людзей, якія хочуць актыўных пераменаў. Гэта вельмі непростая задача спалучыць іх разам. І вельмі непростая задача прайсці праз гэтую зону турбулентнасці і не давесці да канфлікта. Так што наконт чырвонага чалавека гэта вельмі складанае для нас зараз пытанне, бо ён уже стаў не проста чырвоным, а чырвона-зялёным з пэўнымі адценнямі. І вось колькі мы будзем яшчэ выходзіць з гэтага стану, які Лукашенко насадзіў сваім падыходам да жыцця і падыходам да кіравання, складана сказаць. Але не зрабіўшы першы крок, ты не пройдзеш гэты шлях. Так што нам прыйдзецца гэта рана ці позна рабіць. Гэта будзе сітуацыя з вельмі непростымі рашэннямі, з вельмі непапулярнымі часам рашэннямі, але без іх мы не зможам дамагчыся прагрэсу. А беларускае грамадства гатовае прызнаць, што вот гэта яно ў прынцыпе-то вінаватае ў тым, што і Лукашенко быў тут 26 гадоў, што і беларускай мовай праблемы там і з усім астатнім, што гэта не нейкі там, вот я не ведаю, там чорны чалавек прыйшоў там з усходу ці з захаду ці яшчэ адкуль і прынёс нам вот гэтыя ўсе пакуты, што ну да, прыносілі, конечно, і такія было, але што ў большасці вот мы самі вінаваты. Я думаю, што гэта пытанне такой вялікай агульнаграмадскай рэфлексіі, якая павінна будзе прайсці праз, у першую чаргу, праз мастацтва. Бо, як мы бачым, напрыклад, тыя ж самыя ўсходнія немцы, яны здымаюць фільмы дагэтуль, здымаюць там нейкія, пішуць кнігі пра тое, як адбывалася трансфармацыя пасля сацыялізма. Немцы, не толькі ўсходнія, а ўсе немцы пішуць дагэтуль яшчэ кнігі, здымаюць кіно пра тое, як адбывалася трансфармацыя грамадства пасля нацыянал-сацыялізма. І ясна, што мы, на шчасце, не нарабілі бяды нашым суседзям, не захоплівалі іншых краінаў, не рабілі такіх масавых канцэнтрацыйных лагероў, як, напрыклад, там камуністычны рэжым, альбо нацысцкі рэжым, альбо фашысцкі рэжым у Італіі. Але ўсё роўна мы будзем праходзіць праз усё гэта, будуць пэўныя нейкія гісторыі пра тое, як амапаўцы гэта ўсё зараз, якія зараз гэта робяць, як гэта будуць перасэнсоўваць спачатку ў турме, потым на волі, як яны будуць зноў вяртацца ў жыццё, як гэта будзе выглядаць. Гэта будуць нейкія пераасэнсаванні гэтай ўсё гісторыі ад настаўнікаў, якія хлусілі, падманвалі у выбарчых камісіях, а потым, напрыклад, асэнсоўвалі, што яны робяць і што гэта неправільна. Як бы вся гэтая сітуацыя хлусні, яна павінна, хлусні і гвалту, яны павінны самі рэалізавацца. Вось, і гэтая рэфлексія, яна павінна адбыцца, таму што калі мы не зробім рэфлексіі, то праз 15-20 год мы можам вернуцца знову на тыя ж самыя колы. І калі ты не робіш высноваў з памылак, якія ты нарабіў, спачатку іх трэба прызнаць, потым зрабіць высновы і потым зрабіць так, каб яны больш у тваім жыцці не сустракаліся. Гэта і ў асабістым жыцці у чалавека так ёсць, і ў жыцці грамадства так ёсць. І калі не будзе гэтай рэфлексіі, то ў прынцыпе, нават калі мы зараз усё зменім, то ёсць вялікія шансы на тое, што все может повернуться. А у белорусов вообще есть такой опыт рефлексии за всю их историю, когда вот общество думало о себе и понимало, вот, что вот здесь вот мы делали неправильно, вот тут мы делали неправильно? А какой-то такой... Это будет первый опыт для Беларуси рефлексии? Или уже что-то такое было в прошлом? Я думаю, што зараз мы вельмі шмат чаго праходзім упершыню. Я вось так сходу табе адразу не адкажу. Хутчэй за ўсё гэта былі нейкія спробы рэфлексіі тых людзей, якія там, напрыклад, рабілі паўстанні у 19 стагоддзі вызвольныя. Магчыма, яны рэфлексавалі гэтую всю гісторыю. Ясна, што былі пэўныя людзі, якія рэфлексавалі гісторыю наконт таго, якім чынам выглядае наше сумеснае жыццё ў адной краіне з палякамі, як выглядае сумеснае жыццё ў адной краіне з расейцамі. Вось, але такой вось агульнанацыянальнай унутранай рэфлексіі, на мой погляд, не адбывалася. Што, ў прынцыпе, не дрэнна і не добра, таму што не кожная краіна праходзіць праз такія выпрабаванні, праз такія працэсы і аднамаментныя. Вось, але ў прынцыпе гэты досвед будзе нам вельмі карысны, бо калі мы зможам прайсці праз яго, калі мы зможам дамагчыся гэтага прымірэння, то тады мы станем у шэраг краін, якія змаглі замірыцца са сваімі ўнутранымі канфліктамі і якія змаглі дабіцца нацыянальнага прымірэння і пайсці далей разам, каб не было гэтага вось раздзялення і не было пастаяннай кропкі напружвання ў грамадстве.
Калі будзе сфармуляваная нацыянальная ідэя вось у гэтага новага грамадства, гэта дапаможа яму у такой вот рэфлексіі вот справіцца з усім у тым і здзейсніць усё тое, пра што вот ты зараз казаў. Так, безумоўна, для мяне, напрыклад, зараз вось той, што для меня з'яўляецца такім вельмі важным пунктам нацыянальнай ідэі новай, это па-першае, што Беларусь там, дзе ты, бо мы глобальная нацыя, як аказалася. В прынцыпе, вось часта кажуць, што вось армяне там маюць моцную дыаспору, грузіны, там яшчэ хтосьці. Аказалася, што беларусы такія ж самыя, што па ўсяму свету ёсць групы беларусаў, якія спрабуюць адзін з адным камунікаваць, аб'ядноўвацца, дапамагаць тым беларусам, якія ў Беларусі, тым беларусам, якія выехалі. І гэта вельмі цікавая гісторыя, таму што гэтага не было яшчэ там літаральна, можа, год 5. Першы раз я гэта добра зразумеў, адчуў у 17-м годзе падчас акцыі дармаедаў, калі я пабачыў, якую моцную дапамогу дыяспара аказвае беларусам Беларусі. І вось тады мне шмат хто з дыяспаран казаў нам, навошта ты дзеліш беларусы Беларусі і дыяспаряне? Не, няма ніякага падзелу, мы такія ж самыя беларусы, нават калі ў нас ёсць іншы пашпарт. І для мяне гэта, ведаеш, як, не то, што грым сярод яснага неба, але я просто зразумеў, што гэта такія ж самыя беларусы, якія таксама хочуць добра для сваёй краіны, як і тыя, што жывуць у краіне. Таму я перастаў дзеліць для сябе ментальна дыяспару аддзяляць ад Беларусі самой. І вось гэтая глобальнасць, гэтая паўсюднасць беларусаў, яна вельмі важная, бо яны былі прыхаваныя такія, латэнтныя, скажем так. Чалавек з'ехаў, але ён не мог сябе асацыяваць з той лукашысцкай Беларусю, якая засталася ў яго дома, бо ён у канфлікце з ёй. І зараз, калі паявіўся вельмі моцны шанс на пабудову новай Беларусі, новага грамадства, усе тыя людзі, якія з'ехалі менавіта праз нязгоду з Лукашэнкам, яны адчулі сваю сувязь з той Беларусю. Сумясціўся гэты эгрэгар, які існаваў у іх думках з рэальнасцю. І гэта вельмі моцны выплеск энергіі зрабіла. Вось таму гэта першы момант. Другі момант гэта салідарнасць і ўзаемадапамога і падтрымка. На нашай мінулай не надта ўдалай спробе з табой пагаварыць, ты казаў пра талаку, пра бонду. І вось гэта, на мой погляд, такія таксама моманты, якія аб'ядноўваюць той, што зараз адбываецца, гэты фонд салідарнасці, кампанія BuyHelp, якія аб'ядноўваюць беларусаў у лепшых памкненнях, і іншыя ініцыятывы, якія дапамагаюць людзям, якія пастрадалі ад рэпрэсій. Яны вельмі моцна падобныя на тое, што раней там, калі згарэла хата у суседа, то будавалі ўсё вёскай. Так што, в прынцыпе, вось гэтыя моманты, яны нікуды не падзеліся, яны ёсць нашым нацыянальным падмуркам, яны з гісторыі выходзяць. Ну і на заканчэнне ўсё ж такі тады сфармулюй адным сказам кароткім, бо ты зараз добрыя словы казаў, але шмат іх, кароткім сленгам нацыянальная ідэя ад Андрэя Стрыжака. Глобальная Беларусь, пабудаваная на прынцыпах узаемнай падтрымкі і салідарнасці. Шведшина сильно расширилась. Да. Ну, вот ведаеш, хай будзе так, мне, правда, больш спадабалася Беларусь там, дзе ты, але, как говорится, аўтару за аўтарам апошняе слово. А за нами... Беларусь там, дзе ты, гэта такі вельмі кароткі слоган, так, это той, што... ёсць два слоганы, пашыраны і кароткі. Так, як гербы, вялікі і малы. Зразумела. Дзякуй вялікі. Ад нас яшчэ адзін кубачак у твою калекцыю ад нашай праграмы. Тут ужо вот з лагатыпам праграмы Ідэя X, ад праграмы, ад Еўрарадыё, ад крамы Сімбаль Бай. Дзякуй вялікі. Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонда BuySol, пакуль што ценявы міністр сацыяльнай абароны і ўзаемадапамогі, але што пакажа будучыня, яно нам пакажа. Максім Гарыноў, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце нас, Беларусь, там, дзе вы.